Ведаешь, я оперная спевачка. О, да ладно! Я такая красотка. У колхоз ідзі спявай. Ну тут я до яго падышла і кажу: Александр Егорович, я вас запрашаю на свою оперу. Танцы? Я насамрэч, ведаеш, я такая ленивая. А гэта можа быць праўдай. Ну я Віктор Лукашенко. В смысле? Праходзьце ў аўтазак, калі ласка. В смысле, я? Вау! Нічога, все будзе добра. Маргарита, здравствуй, гэта Наталья Эйсман. Калі я буду міністрам культуры, Фінберг, типа, только президентам дарят такой коньяк. Потому что они там робят? Ничего. Просто хотелось всем белорусам и не только сказать, что с музыкой пераможем. Привітання. Привітання, Сергей. Распавядзі, дзе мы зараз знаходзімся? Слухай, ну мы у Вільні, у Літве, у моих апартаментах, так сказать. Я здымаю. Як ты тут опинулася? Ай, приехала спевать. Ведаешь, я оперная спевачка. У меня уже давно был подписанный контракт с Вильнюсской национальной оперой на 3 спектакли. Вось, я приехала, проспевала, и, ну, и ведаешь, мне все там бацькі, и не только, и сябры, усе чамусь сказали: Марго, давай-ка ты, мусіць, пабудь у Вільні, не едь у Беларусь, калі ласачка, бо ты так нешта такая актыўная, пабудь у Вільні. Ну, вось і я... Страшна вяртацца? Ну, страшна вяртацца, так. Таму што я думаю, што адразу ж гэта будзе так: праходзьце ў аўтазак, калі ласка. Але нельга сказаць, што ты збегла з краіны, так? Не, я не збегла, слухай, не. І у мяне не было такога там у думках, што я збягу, ведаеш, там у Вільню. Не. Ну, гэта такая, ведаеш, лепей я штосьці для рэвалюцыі буду рабіць тут, а не буду ў турме. Ну, навошта там быць? Там нічога я не зраблю. Бежанкай цябе можна назваць? Не, я не бежанка. Зараз я жыву па візе. 30 дзён уже, я думаю, што амаль што. Вось, і я думаю, што мне патрэбна рабіць эту нацыянальную візу. І не буду на бежанство падаваць дакументы. То есть твой статус цяперашні турыст, так? Турыст. Ну, культурная віза. Так. Думаю, цікава будзе твоим прыхільнікам даведацца, ці ты жывеш тут адна. Не, ну слухай, мне уже 30 год. Я такая красотка. Такая самая лепшая. И что ты думаешь, что я буду жить одна? Я ніколі не была одна. Ну, я ніколі не показываю, ведаешь, свой private life у своих сторзах и у Инстаграме. Не. Так, абсолютно незразумела наконт твайго прыватнага такого жыцця, пры тым, што сторыс даволі такі шчыры і правакацыйны, але, ну, вось ты адмыслова вось так таямніцу некую захоўваеш, так? Канешне. Ну, я лічу, што гэта маё ўласнае жыццё, і я не хачу, каб, ведаеш, там бачылі маю любоў, там маіх любоўнікаў і ўсіх астатніх. Навошта? 3-й тыдзень у Вільні ўжо лакдаун, жыццё фактычна спынілася. Як ты ось перажываеш гэты час і што ты, ў прынцыпе, робіш, акрамя сторыс? Слухай, ну, я вось зараз хварэла і ляжала. Ну, не коронавірус, не, я лічу, што не. Вось, а так, я насамрэч, ведаеш, я такая ленивая, я так люблю сядзець і быць дома і нічога не рабіць, што я просто кайфую, насамрэч. Просто знай, любимую не отдают, любимую не отдают. Значит, что касаемо нового министра культуры. Смотрите, да, тема щучинщины настолько завирусилась, что Лукашенко решил хайпануть на этой теме и поставить на пост министра культуры уроженца Щучинщины. А я бы хотела пожелать всем доброго дна. И особенно ебатькам-колотитькам. Ухожу в титьку. Як гэта выглядае? Ты сядзіш на канапе і просто глядзіш історыю? Я сижу ў тэлефоне, я там вучу ангельскую мову, я там гляджу нейкія канцэрты, я там слухаю песні, гляджу кліпы, размаўляю там по тэлефону, ну, тэлефаную ўсім там сяброўкам і сваім там, ну, в общем, бацькам, конечно, кожны дзень. І ўсё, займаюся, хожу ў тэатр сюды, займаюся, спяваю, ўсё.
Ну, нешта там гатую. Все. Ну, у сувязі з тым, што вось гэтае жыццё спынілася, у тым ліку і пастаноўкі оперы, дзе ты працавала, так, заробак артыстам плоцяць, ці яны застаюцца, ў прынцыпе, без грошай ось у гэты час, калі нічога не працуе, у тым ліку опера? Ну, слухай, я ж фрилансер зараз, таму мне плоцяць толькі за мае спектаклі. Ну, вось у меня было тут 3 спектаклі, і я чакаю грошы і буду на іх тут жыць у Вільні. Ну, хапае грошай? Канешне. Ну, гэта ж не беларускі тэатр, не беларуская опера. Таму, канешне, хапае. Ось пра гэта яшчэ, да, пагутарым якраз. Скажу, у прынцыпе, як эпідэмія і палітычныя падзеі ў Беларусі адбіліся наогул на тваім жыцці, на тваёй кар'еры? Ну, што тычыцца пандэміі гэтай ўсей і каронавіруса, канешне, ўсё адмянілася, усе мае спектаклі там да лютага, ведаеш, у мяне ўсё было там распісана, а тут бах і ўсё. І ты разумееш, што ты нічога не можаш зрабіць. Ну так я, ведаеш, так спакойна да гэтага стаўлюся. Ну окей, я буду нешта там другое рабіць. Я там замуціла праект «Бабарыта». Ты не кажи про новенькие джипы, жыццё не мёд, які базар вакзал, але ў мяне выдатная машина, Volkswagen, Passat універсал. Вось там рвала YouTube. Ну вось, і ўсё, я была ў вёсцы сваёй роднай, таму што, ведаеш, не хапае часу, каб быць там з родзічамі, з бабулямі. Вось, а так гэта добры такі час. А палітычныя падзеі, слухай, ну я думаю, што зараз у ўсіх адэкватных беларусаў палітычныя падзеі змянілі. І, канешне, гэта ўсё вельмі драматычна, але ж, ведаеш, я зараз удзячна ўсім беларусам, і я так ганаруся ўсімі і ганаруся сваім беларускім пашпартам. Канешне, хачу, каб там была пагоня, вось, але ж ўсё-такі беларусы гэта гучыць зараз вельмі годна, і я ганаруся тым, што я беларуска. Літаральна за дзень да лакдауну ты выступала сольным канцэртам у храме Святой Катрыны. Канцэрт зваўся «Жыве Беларусь». Чым ён быў адметным для цябе? Ну, па-першае, гэта, канешне, назвай. Таму што я ніколі, ведаеш, не выступала ў такім канцэрце пад назвай «Жыве Беларусь». А зараз гэта адбылося, і гэта вельмі крута. Па-другое, канешне, мне штосьці хацелася зрабіць для сваёй радзімы. Што я магу зрабіць, як я спявачка, оперная спявачка? Канешне, толькі спяваць, толькі прысвячаць свае выступы добрым і годным людзям, беларусам, і канешне, толькі спяваць, ведаеш, такія песні, якія актуальны зараз і цяпер. То есть, ведаеш, я не магу зараз спяваць там нейкую там вальс Джульетты про тое, што ўсё так добра і ўсё так крута. Канешне, не. Таму я вырашыла, што гэта будзе такі канцэрт салідарнасць, канцэрт, можна сказаць, удзячнасць усім беларусам. І проста хацелася усім беларусам і не толькі сказаць, што мы разам, мы крутыя, і музыка пераможа. Ведаеш, я заўсёды так кажу, што з музыкай пераможам. Люблю свой край, дзе здалячынь вятры даносяць запах мяты, дзе калыханку нашы, дзе калыханку спяваюць ветры.
гэтым канцэрце, сапраўды ён быў вельмі кранальны і абсалютна класна і душэўна падабраныя творы. Дзякуй. Скажы, а літоўцы вось на тваё назіранне як рэагуюць на падзею Беларусі, на тое, што ў нас адбываецца? Слухай, літоўцы, ім рэспект вялікі, таму што яшчэ у жніўні, калі вось адбыліся ўсе гэтыя падзеі, яны ўсе мне пісалі, дырэктар опернага тэатра, ведаеш, там замуцілі такі флэшмоб, увогуле там зрабілі фонтан БЧБ, зрабілі праекцыю нашага сцяга і сцяга Літвы разам, прям на оперным тэатры. І гэта было нешта, такое, вау, дзякуй вялікі. То есть я не думала, што яны так будуць нас падтрымліваць. І вось зараз, калі я прыехала, яны там все: Марго, мы разам, мы ж з вами браты, мы ж маем там агульную гісторыю нашу. Мы ж былі разам, чаму вось гэтая мяжа? Мы хочам да вас ездзіць у госці без віз. Насамрэч. І я думаю, вау, дзякуй вялікі вам. І дырэктар таксама мне пакінуў гэты пропуск ад тэатра і сказаў: Маргарыта, ты можаш прыходзіць, займацца, браць там класы, спяваць. І таксама вось мой піяніст, які за мной быў на гэтым канцэрце «Жыве Беларусь». І мой піяніст сказаў: Маргарыта, калі табе патрэбна спяваць, калі ласка, ты мне тэліш, я прыходжу і табе ўсё дапамагаю, і мы з табой там вучым новыя нейкія арыі. І я такая: дзякуй вялікі. Салідарнасць просто топ. Скажы шчыра, сумуеш па Беларусі? Ведаеш, і сумую, і не сумую. Я сабе у такія рамкі загнала, ведаеш, я сказала сабе: ты не павінна сумаваць, все будзе добра, ты вернешся. Конечно, ёсць такое, типа, калі я не вернуся, там, што мне тут, і калі гэта будзе ўсё доўжыцца там 10 год, і што ты будзеш тут рабіць, Маргарыта, о боге, там, матуля, бацька, усе, і... Не, я аб гэтым не думаю. Я думаю аб тым, што я тут, таму што так трэба, і я тут буду рабіць усё, каб перамагчы, і мы абавязкова пераможам, я абавязкова вернуся да хаты і буду там яшчэ куклаводзіць. А магчыма, вось у жыцці, у побыце чагосьці не хапае вось менавіта тое, што ёсць у Беларусі? Вось нейкіх рэчаў... Мне не хватае майго касметолага, ведаеш? А мне майго стыліста, да. Тебе стыліста, а мне майго касметолага. І ўсё. Все, да. Астатняе я все сама раблю. Манікюр, педикюр, там, волосы я не крашу, там, шампуньки я себе тут купила, якія я покупаю, набываю ў Беларусі. Таму, все добра. Але ж не хапае мне гэтых цёплых маіх цёплага адзення, таму што я ж не ведала, што я застануся тут, так што ўсё там, у Беларусі, і мы зараз вось думаем, што рабіць. Ісці на закупы, што рабіць? Можа і так. У Вялікім тэатры Беларусі ты не працуеш ужо з вясны, але я толкам нідзе не сустракаў тлумачэння, што адбылося, чаму ты сышла. Калі я туды прыйшла, працавала 4 гады, мне, канешне, не вельмі ўсё падабалася, таму што калі ты знаходзішся не толькі ў адным тэатры, а маеш магчымасць выязджаць у другія тэатры і бачыць, што там адбываецца, як там працуюць, ты такой пачынаеш разумець, што не ўсё добра ў нас. Не ўсё добра з таго боку, што сістэма савецкая. І ты разумееш, што ты ты не соліст, ты не можаш адказваць там за сябе, а за цябе нехта вырашае, што ты павінен рабіць. Мне так не падабалася тое, што происходит там у тэатры. Былі нейкія канфлікты? Былі канфлікты, канешне. Дырэктар там не цяперашні, а там прошлый, там орал на весь театр: я уволю Маргариту Левчук. Там, чаму яна не з'яўляецца на рэпетыцыі? Я кажу: а чаму я павінна прыходзіць на рэпетыцыі, калі вы мне за іх не плоціце? Ўсё, і мне ўсё гэта не падабалася. І, ведаеш, я такая кошка, якая любіць там гуляць сама па сабе. Мной ты не пакуклаводствуеш. Вось, і я пайшла, калі прыехала пасля Флорэнцыі, у сакавіку я пайшла да Елізарава, таму што ён худрук нашага тэатра. Вось, і
вельмі цікавая размова адбылася у мяне з ім. Я заходжу, па-першае, ён мяне не пазнаў. Вось я села з ім размаўляць, типа, чё пришла? Я кажу, что, ну, ведаеце, мяне там не устраивает то-то, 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 і трэба нешта вырашаць, таму што я хачу тут застацца, я хачу тут спяваць, давайте, ну, там, пойдзеце мне насустрач, там, і мы штосьці зробім, да? А ён кажа, да вы ніхто. Ён мне кажа, вы никто, разумеешь? Да мы без вас справимся. Если вдруг театру нужно будет вас позвать на какую-то постановку, то мы вас, может быть, позовем. А так, типа, делайте, что хотите. Увольняйтесь. Я просто вышла. И он яшчэ мне там кричал, что ты повинна будешь отпрацаваць мне тут месяц. Я такая, месяц? Я и дня тут не пробуду после гэтых слов. До сустрэчы. Просто ушла и пошла и написала заяву, и все. И потом, конечно, мне просил директор нашего театра, каб я ничего такого про Елизарева не казала, потому что, ну, это ж будет скандал, вы же разумеете. Ну, тем не менее, ты не рассказывала про это ранее, так? Конечно, нет. И ведаешь, я вырашила пашкадаваць, потому что мне вельмі, ну, просил директор театра такого не рабіць. Ведаеш, тому што яны там усе моляцца на яго, там культ Елізарєва, разумееш? Магчыма, ты бачыла санкцыйны спіс ад культуры, які склаў Беларускі фонд культурнай салідарнасці. Там у тым ліку ёсць і Пятровіч, і Елізар'еў. Як ты ставішся да гэтага факта і да такіх метадаў, у прынцыпе? Метад вельмі добры, я лічу. Таму што што мы можам яшчэ зрабіць? Як мы можам іх наказаць і пакараць? Толькі санкцыямі. І ты знаеш, што мне пісалі таксама людзі, якія працуюць у нас у тэатры. Маргарыта, калі ласка, зрабіце ўсё магчымае, каб вось гэтыя імёны былі ў спісу. І я такая, я зраблю ўсё, таму што гэтыя імёны таксама зрабілі і мне калісьці. Гэта не то, што, ведаеш, такая, там, мне зрабілі, і я там буду... Ну, гэта помста, не? Ну, это, типа, помста такая. Ну, гэта, ведаеш, такое... А бумеранг працуе. Я ось адразу так вот думаю. Бумеранг-то працуе. Поэтому усе не останутся безнаказанными. Ну так, я тут з тобой згаджуся, тому што людзі, якія мелі дачыненне да звальнення артыстаў, які просто выказалі сваю пазіцыю, яны мусяць быць пакараныя. Канешне. Слухай, як можна звальняць лепшага дырыжора тэатра? Ведучага саліста. Конечно, ведучага саліста. Да я б там голову расшибла бы, разумееш? Тому что, ну, блин, гэта глыбы. Ну, што вы будете рабіць у вашым тэатры? Што, Ліда Ярмошына будзе вам там, ну, дырыжорам? Альбо хто? Караеў? Ну, не, конечно, ну як так можна? І ўсе моўчкі, ну, але ж вы все разумееце, так? І што ты сядзіш? Звальняйся тады. Скажи, твоя асабістая гісторыя вось разыходжання з дзяржавай. Які пункт адліку, калі вось гэта пачалося? З чаго, магчыма, нейкага дня, падзеі? Давай вып'ем. Давай. За то, што гэта адбылося, насамрэч. Насамрэч, гэта было даўно у мяне. Я ніколі не галасавала за Лукашэнку, таму што я лічыла, што ну, гэта нейкі пазор. Это ж позор нации просто. Я не разумею, чаму я попала у фаворы до Лукашэнкі. Я не разумею. Я там, ведаеш, там записывала некие там сторизы, там «Жыве Беларусь». Ну, то есть я там давала интервью такие, что там, ну, супраць там улады, там я писала, что мне ўсё роўна, хто передо мной, хоть там сам президент, что я зраблю. Ну, то есть я буду спяваць. Я не ведаю, чаму я так, ну, да іх попала, потому что, і ведаеш, калі яны мне там пачалі запрашаць на нейкія там праўласныя там імпрэзы, канцэрты, я думаю, вы ведаеце, кого вы запрашаеце? Вось, і потым, конечно, калі ўжо я не могла на гэта ўсё глядзець, ну, просто так. Потым я написала пост, калі гэта было, май, не? Чэрвень. Гэтага года? Гэтага года, так, што я не магу маўчаць.
І ну все, зараз я вам розкажу правду матку і що відбувається у Білорусі. І при кінці, звісно, написала «Живи Білорусь». Твої хейтери кажуть, що ось гэты момент разыходжання був іншим. І що ти трапила у таку неміласць пасля адмовы пець на нейкім дзяржаўным мерапрыемстве, калі палічыла свой заробак, там, ганарар занадта нізкім. І тады як бы адбыўся гэты канфлікт твой з уладай, і на тебя пакрыўдзіліся. Як ты можаш гэта пракаментаваць? Слухай, ну мне так приємно, що у мене є хейтери, насамрэч. Гэта было, мусіць, 2 гады таму. Да майго імпрэсара дазванілася адміністрацыя прэзідэнта. Яны дазваніліся і сказалі, што у нас будзе мерапрыемства ў гэтым палацу незалежнасці, і мы вось хочам, каб Маргарыта там адну песню заспявала. А ў гэты дзень у мяне быў сольны канцэрт у Віцебску. І мой імпрэсарыо кажа, што Александр Чахоцкі. І ён кажа, што Маргарыта, ну, не будзе спяваць, таму што ў яе сольнік. Не, ну, калі ласка, гэта вось прэзідэнт просіць, там, ну, окей, грошы. Пытанне, канешне, пра грошы. Таму што я ведаю, што ў іх шмат грошай. І яны такія, ой, ну вы ведаеце, у нас грошай няма, а давайце там вось, ну, 600. Окей, блин, за 600. Я спяю, окей. Все, а ты что, каб разумеў, там 100-500 этих рэпетыцый. Прабач, замовілі канкрэтную песню? Так, а-ля біў Салавей. Романс. Я прыязджаю раніцай. Яшчэ адна генеральная рэпетыцыя. І я думаю, ну, для каго ж там гэта генеральная рэпетыцыя? Аркестр сабраўся, усе салісты. І уходзіць гэта... Хто ў нас прымала? Наш шах. Гэта Шманай. Шманай. Я не ведала, хто гэта. Насамрэч, я ніколі не ведаю, хто перада мной. І мне не цікава, хто гэта. І яна ўходзіць, спявайце. І я думаю, што? Хто гэта? Хто гэта? Я, оперная спявачка, павінна зараз спяваць, здаваць гэтае мерапрыемства нейкай красотке. Хто гэта? Ну, окей. Я все пропела, все, пошла там краситься, ну, были там мейкаперы, там зрабілі прическу, начос, все такое. І што ты думаешь? У іх ёсць такая практыка. Она вельмі хітрая. Падсоўваюць табе дагавор перад самым выступам. І мне такі хоп, дагавор. А я гляжу, ведаеш, колькі там? Не 600, а там 300 рублёў. Я там скандал зрабіла, конечно. Я сказала, что я не буду петь за 300 рублёў. Прибежала режиссерка, прибежала Дрыга. Дрыга наша любимая. Прибежала Дрыга до мяне і такая: Маргариточка, ну, слухайте, ну мы вас яшчэ будем там зваць на нейкія там канцэрты, ну, калі ласачка. Я такая: в смысле? Вы калі там у магазин ходите? Вы что, висит цена там 600 рублёў? Вы такие: ну, прабачьте, у меня 300 рублёў, и я забираю вось гэты коньяк. Ну, что это за, ну, это бред? Говорю, давайте я вам, окей, 300 рублей, я вам сейчас пол-арии пою. Не, вы что, вы ж так не зробіце, гэта ж такі ўзровень, тут же президент, вы ж павінны. Я говорю, а вы можете так за мной поступить? Ну, что это за бред? Короче, я там, давай, в общем. И я сказала, что окей, я зараз пяю, але ж я здымаю верхнія ноты, кадэнцыі, я ўсё здымаю, і гэта будзе палова майго выступу за вось гэты. Не, калі ласка, яны там до последнего стояли. Маргариточка, ну та-та-та-та-та-та. Я такая, не. Что ты думаешь? Я вышла спяваць. По-перше, мне было ўсё роўна, як я спяваю, то есть, ну, окей, на расслабоне, ты старобасов. Я не стараюсь. Потым я, конечно, кадэнцыю я сняла. Я зняла верхнюю ноту, там, пры канцы, ведаеш, там, ну і доўга-доўга ты трымаеш. Я такая, 300 рублёў. Аплодисменты были?
Апладысменты былі, канешне. Апладысменты былі. Но пасля гэтага я сказала, што я больш з імі не працую. Всё, да свідос. А што, ў прынцыпе, адчувае артыст, які спявае вось на такіх мерапрыемствах, фактычна на дзяржаўную замову, да, для канкрэтных нейкіх людзей? Слухай, я бачыла артыстаў, якія, не ведаю, як беларускае слова, але ж яны вельмі такі трепет, ведаеш? Такі трепет. Вось так вот. А мне так... Распавядзі пра свой выступ у Лебяжым рэстаране. Що це ти ведаєш? Але ж я там не виступала. Гэта цікавая такая гісторыя, ведаеш, як я здала Лукашенку. Ну так атрымалася, слухай. Я нікога не ведаю, я палітыкай, ну, зусім там мне было не цікава. Я не ведаю імён, там, твараў, хто там, ну, я не глядзела тэлебачанне. І калі мяне Эйсман пазваніла, вось гэта быў год назад, а я у таксі еду на рэпетыцыю, і яна мне такая: «Маргарита, здравствуйте, гэта Наталья Эйсман». Я такая: «Ну, окей, я не ведаю, хто это». Я вас запрашаю, вось прэзідэнт вас хоча там запрасіць, там, і там такая сувязь была, што я не чула, там праз слова я чула, што яна там мне казала. Я такая: «Окей», я зразумела, што мяне запрашаюць на адкрыццё нейкага дзецкага хоспіса. Ну, это я что-то такое себе придумала, ведаеш? Я такая прыязджаю туда, сустракаю Меліціну Станюту. Мы з таго часа з яе сябруем добра. Прывітанне тебе. Вось, і мы разам туда ідзем. І яна такая: ты ведаеш, што там будзе адбывацца? Я такая: не. Ну, я не ведаю. Ну, мы прыйшлі туды, там усё так цікава. Ікра чорная, ікра красная. Я такая: вау, ну, типа, крутой ресторан. Надо попиарить. Начнем с икры. Ну, как бы... Президентскую тоже, ну, надо, может быть, раз 5. Второй раз, я точно помню, вот с Владимиром Николаевичем мы были, но про это лучше не рассказывать, даже в узком кругу. І потым пачалася самая цікавая частка нашага банкета, гэта танцы. Ну, значит, мы стали вот так вот з якімсь мужчынай, апынуліся пасля танца, тут белый танец, типа там нейкі, чи што там, не помню. Ну, мы так, ну, типа, танцуем, ну, танцуем. Мы танчым з ім такі. І он такой: «А вы хто? Я там, ну, я там оперная спявачка». Он такой: «Я раней вас не бачыў». Я такая: «Я вас таксама не бачыла». Ну, танчым. Я кажу: «А вы чым займаецеся?» І он такой: «Ну, я Віктор Лукашенко». Я такая: ну, зразумела. Вось, і потым самы цікавы момант табе раскажу. То там была Марія Васілевіч на гэтай гулянкі, і яна сидела... Дэпутатка, так? Не, да. І яна сидела не з Лукашенко за адным столом, а там побач з ім сидела. Яны реально вот як пара былі на гэтым паці. І гэта было неяк дзіўна глядзець на гэта, таму што... Ну, і ён з ёй быў такі, ведаеш, як такі вельмі шчыры, такі пяшчотны, так з ёй прям там танчыў, так вось так вот носикамі. Я такая думаю: о! Ну, вось у нас былі такія вот думкі, што рэальна пара. Які эмоцыі гэты дзед выклікае ў цябе асабіста? Выклікаў тады і як памянялася гэта? Ну, тады гэта нейкі быў такі цырк для мяне, таму што я заўсёды стаяла і вось так вот глядзела на ўсё і думала, штосьці гэта не моя кампашка, і штосьці мне тут у ўсіх так, ведаеш, жалка на ўсіх глядзець, таму што як людзі становяцца іншымі, вот, калі бачаць яго, гэта просто на гэта трэба... Я вот так устаяла і глядзела просто, як людзі будуць паводзіць сябе, калі яны вот там у рэальнай жыцці, калі яны бачаць яго. Гэта розныя людзі просто. Таму што ўсе перад ім вось так, вось так.
І вось так, ведаеш, і ён штосьці скажа. Гэта ад страха, гэта... Я не ведаю, усе за просто перад ім кланяюцца. А я гэта... Як перад Елізаревым. Як перад Елізаревым, канешне, ну, Лукашенко для іх гэта просто бог. Ты тады усведамляла, што гэта злачынца? Канешне, я знала, што ён злачынца. Але пры гэтым як бы балявала, весялілася, фоткалася. Так? Фоткалась, ну, я яго спаліла трошки. Потым, як я дазналася, што гэта было інкогніта, ён там з'явіўся, і што па тэлебачанню яго не паказалі увогуле. Таму, да, я яго спаліла. Я гэтым ганаруся. Калі ты зразумела, што ён злачынца? Да даўно. Калі з'явіўся інтэрнэт, ну, это было ўжо даўно, я на ютубчыке, там нейкія ролікі мне былі пра Лукашенка, і я такая, а гэта можа быць праўдай. І людзі мне таксама пачалі там расказваць там, пра забітых людзей, які там, ну, увогуле іх няма ўжо, і ніхто не ведае, дзе яны. І я вырашыла, што, ну, так, ён злачынца. Асабістая размова там, ці нейкая там кароткая хаця б нейкая З ім? была? Да, была. Ён мяне сам, ну, аклікаў у рэстаране гэтым. І я такая, в смысле, я? Ён типа, может, это не я? Может, ты якому-нибудь другому? Нет, ну я такая, типа, здрасте, Александр Григорьевич. Привет. Я говорю, ну, хорошего вечера, как поживаете? Ну, все хорошо. Типа, там ён з кем-то там размаўлял. Ну, и все, я ушла. А потом ён запросил меня пить з ім 140-летний коньяк. Потому что я стояла с бокалом с вином, и он такой, что ты пьешь? Ну, я так стою, что ты пьешь? Кажу, вино. Дай сюды. Зараз ты поспробуешь такое, что ніколі больше не будешь спробовать. Я такая, ну окей, что это? Это 140-летний коньяк. Типа, только президентам дарят такой коньяк. Я такая, ну окей, давайте. Я коньяк не очень люблю, но давайте. Мне сразу же стакан, откуда ни возьмись. Чтобы ты понимал, что там сразу, хоп, стакан. Все, что хочешь. Налил мне коньяк. Ну вот, такой вот бокальчик. Ну, мы с ним чокнулись. Я выпила, он такой, ну что, я тебе казал? Это 140-летний коньяк. Ну и тут я до его подошла и кажу, Александр Григорьевич, я вас запрашаю на свою оперу. То есть думаю, ну, коли я тут, то я повинна нечто зробить такое, как бы, ну, как бы он попал хотя бы в оперу за 26 лет хоть раз. Потом мне уже Наташа Эйсман позвонила и сказала, что Маргарита, пробач, но мы там у Дубаи съезжаем завтра, и мы не сможем прийти до тебе. Так и не дознався, где-то, что такое опера, так? Не. Ты цалкам выламываешься з вобразу опернай спявачкі і, ў прынцыпе, правакацыйна нясеш сябе па жыцці. У сувязі з гэтым, ці ёсць у цябе праблемы ў ўзаемаадносінах з калегамі, сябрамі і ў прынцыпе? У мяне ніколі няма праблем з узаемаадносінамі з кімсьці там. Таму што я лічу, што ўсе мы павінны жыць і быць добрымі, і быць сябрамі. Таму у мяне няма ворагаў. Але ж ёсць такія людзі, канешне, якія лічаць, што я іх вораг, але ж гэта не так. Я Былі ўсіх нейкія люблю. даносы ў твоім жыцці, шпількі, праклёны насылалі? Не, ну, даносы, ну, я табе распавядала пра гэта, што нейкія сапранкі, которых я ведаю. Ну, ты ж ведаеш, што усе ў тэатры, канешне, усе ў тэатры табе будуць расказваць, што там адбываецца. А та пашла на цябе там данесла, а той штосьці там сказаў. Ведаеш, што я зрабіла, калі я дазналася, што адна з сапран пайшла і данесла да мяне. Я прыйшла ў буфет, я побачила, что она там сидит, и, ну, штось есть, и я подсела до яе. И все, я з ёй так само там штось размаўляла. И, ведаешь, и у яе, типа, камон, ну, то есть я тебя ненавижу, чего ты мне тут села, понимаешь, я их раздражаю просто тем, что я очень хорошо, культурно, корректно, по-сяброўску з імі размаўляю. Табе даводзілася чуць, я не ведаю, што ты выскачка, напрыклад, там? Я не ведаю, якія яшчэ словы ну, так, маглі ісці наўздагон. У твар не. Ніхто не можа мне нічого сказаць, таму што яны трошачкі мяне пабаіваюцца. Як успрымаюць твои родныя, в прынцыпе, вось гэта твои узлёты і павароты? Да? Скажу так, што з матуляй у мяне былі нейкія спрэчкі. Не таму, што яна там
за Лукашенка. Не, яна супраць яго. Але ж яна проста хвалявалася за мяне, яна думала, што там КДБ пасля паста адразу прыедуць у вёску і мяне там звяжуць, павяжуць. Вось. І гэта ў яе была істэрыка такая, і я ніколі такога не бачыла. Але ж я з ёй размаўляю. Поглядаў, ось, якіх трымаецца? Ось, твоя вёска Страдзічы, пра якую ты любіш казаць, да, там? Глядзі, па выніку выбараў 40 Ціхановская, 60 Лукашенко. Бабулька моя одна і другая. Усе за Лукашенко, каб не было вайны. Усе глядзяць тэлебачанне там і ўсё. А одна бабуля моя, там, якая у другой вёсцы жыве, яна кажа, што вся власть от Бога в Библии написана. Я говорю, бабушка, так что? Лукашенко это Бог? Не, ты что? Яго Бог там назначыў, каб ён быў прэзідэнтам. Я кажу, ну, вам, может, назначил, мне не назначал. Я не хочу себе такого президента. Ну, то есть это такая тема, они прям... Я, калі прыехала ў вёску, так одна моя родственница адразу просто пачала такую прям... быццам бы я нейкая колдунья, там, ведьма, якую трэба зараз вот спаліць. Я вось толькі прыехала, і яна так... Приехала, ну, на ўсё село, каб усе суседзі чулі. Спявае там на мітынгах сваіх. У калгос ідзі спявай. Ну, вось, гэта мы такія вось. То есть сур'ёзныя нейкія непаразуменні, сваркі са сваякамі? Ну, ёсць, канешне, так. Ёсць, Але ж я так, ну, спакойна вельмі. Я кажу, нічога, зараз, давай, выгаварись, давай, скажи, што обо мне думаешь. Знаешь, ну, то я спокойно, все время спокойно. А потым я кажу, нічога, ну, скоро по тэлебачанню вам пакажуць, ну, правду ўсё, і таму... Вы ж таксама ўсе плакалі, калі Сталін памёр, так? Мне бабуля рассказывала, што ўсе плакалі ўсёй вёскай. А потым, калі дазналіся, што ён, ну, тварыў, што які ён быў. Нармальна было? Ну, так, ён, да. Вот Лукашенко такой же. Не, Лукашенко другой. Он хороший. Яшчэ, канешне, у мяне праблемка ёсць з маімі кумавямі, таму што мой кум міліцыянт, мой там большы начальнік. Чаго? В Брэсце. БСК-ніка? Фу, я не ведаю, але ж ён быў у нядзелю і не ў адну і разганяў там гэтыя пратэсты. Як прозвішча, калі не сакрэт? Не, ну не будзем... Ну ён ёсць у гэтым спісу карацелей. Ён ёсць там. Ну што я магу сказаць? Калі ён ужо злачынца, то, ну, як бы што? Ён злачынца, але ж яго жонка, моя сестра, яны не разумеюць, што яны... Да мяне даходзяць слухі, што яна кажа, я яго... якую нядзелю ўжо не бачу, а к заробку усяго 100 рублёў даплацілі. Ну, что тут можно сказать? И она вот недавно мне пишет: «Привет, Маргарита, как вы устроились в Вильнюсе?» Что я могу сказать? Как я устроилась в Вильнюсе? Ну, я и написала, как я устроилась в Вильнюсе. Что там мои знакомые сидят в тюрьме, что мне светит тюрьма, что твои дети крестную они не увидят долго, потому что я сейчас нахожусь в Литве, и если вы не подумаете своими мозгами и не сделаете все то для того, чтобы я вернулась и увидела своих крестников, то я буду еще здесь долго. Знаешь, какой был ответ? Печалька. Слухай, сумно, да. Ну, все сумно, ну что я могу сделать? Зараз ты увайшла ў такую новую для сябе сферу, палітычную. Ці былі ў цябе ваганні в этой сувязі? Ну, в прынцыпе, як так атрымалася, што ты яшчэ паўгады таму ведала толькі аднаго чалавека, цяпер ты фактычна сама палітык. Ну, я і зараз ведаю толькі раз, два, тры. Ну, уже больш, так. Ну, уже больш так, што мяне запрасіў Латушка. Ён, насамрэч, мяне запрашаў у КС, яшчэ ў жніўні. Але ж я яму сказала, што не, прабачце, я ўсё хачу зрабіць так, каб мы перамаглі, але ж, калі ласка, прабачце, я толькі спявачка, я не разумею нічога ў палітыкі. Можна я не буду ў КС? І ён такі, ну, окей, я ўсё понял, я там, ну, цябе там не. Всё добра. І потым, калі я апынулася тут у Вільні, і ён стварыў НАУ, і, канешне, у яго стала пытанне, каго запрасіць на пасаду культуры.
кого взять. И он, конечно, одразу, ну, опять-таки, потелил мне и сказал, что Маргарита, я бы хотела, как бы ты медийная персона, ты молодая, креативная, там, ты крутая, давай. Ты любишь родиму, ты любишь Беларусь, и он сказал, что я вам доверяю. Чому ти погодилася? А я не одразу погодилася. Ні, я сказала, коли ласка, я хочу співати. Чому ви мене у цю політику? Я не розумію нічого. Мені там запитають, неяке питання, я нічого не розумію. Що я можу сказати? Нічого, все буде добре. Ти крутая. І я така, окей, ладно. І все. Погодилася, так. Давай вельми добре, ведаєш, що вельми добре? Тому що у мене є команда, яка працює. Тобто я там тільки... За гроші? Ні, слухай, які гроші? Кстати, я запиталася, будуть ли гроші, і, звісно, сказала, які гроші? Ми тут усі з революцією, ми всі хочемо, щоб ми перемогли. Ніяких грошей нема. Давай тебе перевіримо тоді. Давай. 3 тезиси головні нової культурної політики Білорусі від Маргарити Лявчук. Так, перше, що, конечно же, гэта мы разгоним к чертям Міністерство культури, тому що вони там роблять? Нічого. Всіх звольним, нойдем кльових, креативних людей. Так, а з гэтымі што рабіць? Да, що хочуть, хай роблять. Яны ж зараз не запитують нас, що робити тим, хто звольнився з театру, тому мені не цікаво, що вони будуть робити. Другое, это, конечно же, мы повернем наши символы, наш стяг, погоню, герб, гимн, все, вернем. И третье, гэта я буду робіць усё, і моя команда, і думаю, што ўсе беларусы будуць рабіць усё, што праз культуру увесь свет даведаўся, што мы крутыя, крэатыўныя, таленавітыя і класныя. Весь свет і так зараз ведае, што мы крутыя, таму што ў нас крутыя і мірныя пратэсты, і яны ўсе такія, вау, як гэта магчыма. Але ж і праз культуру, щоб яны ведалі, што мы крутыя. Ти реально себе бачиш в будучині міністеркою культури? Я думаю, що я бачив, що тобі таке питання вже задавали в сетках. Так, і знаєш, що вельми цікаво? Я заўсёды так казала. Гэта быў такі сцёб. Калі я буду міністрам культуры, я зраблю то-то. Гэта быў заўсёды сцёб. Я памятаю, што калі я там яшчэ ў каледжы навучалася ў брэсцкім музычным, я заўсёды казала, што так, значыць, калі я буду міністрам культуры, я зраблю вось гэта. А калі буду міністрам культуры, я зраблю вось гэта. І гэта, я думаю, што гэта я прыцягнула ў сваё жыццё. Вось гэтае. Як лічыш, у прынцыпе, Мінкульт патрэбны ў цяперашнім? Да, я не ведаю, но я думаю, что не. Слухай, клёвая есть у индейцев эта поговорка. Если твоя кобыла сдохла, слезь с нее. Міністерство культуры здохло. Камон. Што яны зараз робяць? Нічога. Яны за 100 дзён ні аднаго крэатыўнага нічога і не прыдумалі, што зрабіць з Купалаўскім, напрыклад. Фінберг вері креативно. Я думаю, что все, бай-бай. А калі напоўніць гэта новымі людзьмі, сама структура, ты думаеш, яна будзе... Можа, і будзе. Эффективно. Паглядзім. Я не могу прымаць зараз такие рашэнні, потому что у меня есть команда, и будуць людзі умныя гэта рабіць. А я толькі буду подписывать. Згодна. Задам традыцыйнае пытанне пры канцы, яку задаю кожнаму госцю тэлебудкі. Як далі жыць у Беларусі? Пасля перамогі? Вось, пасля інтэрв'ю нашага. Я думаю, што ў нас хопіць сіл да перамогі. А далей мы будзем жыць і круто жыць. Ты ведаеш, што самае прикольнае? То, што тыя, хто выходзяць зараз з турмы, яны кажуць, што мы не хочам уязджаць і збяжаць. Ай, пофіг, што можа там другі раз мяне ў турму загрыбуць. Але ж тут усе такія крутыя, што я не хочу з'язджаць. Я люблю сваіх беларусаў.
І для мяне гэта да ладно, яшчэ паўгады таму я б даже не подумала, што беларусы так могуць любіць беларусаў. Таму гэта любоў вось адзін да аднаго нас аб'ядноўвае і з любоўю мы пераможам усё. І нам ніякі там крызісы эканамічныя, там палітычныя, нам нічога не страшна, таму што мы будзем разам. Дзякуй табе, Марго, за реально класную размову. Дзякуй табе. Шчырую, я думаю, што для цябе таксама. Пры канцы кожнаму госцю мы дарым падарунак. Мы доўга думалі, вось, чым здзявіць і пацешыць сябе, і прыйшла такая думка, паколькі лакдаун, сумна, як бы, восень позняя ўжо. Як бы рабіць няма чаго, і хочацца нейкіх эмоцый вострых. Мы дамовіліся на такую вось рэч. Я табе пакажу просто на карцінцы, бо прывалакчы гэта нереальна. Глядзі. А што гэта? Марго, гэта самалёт. ЛУ Куб. Мы дамовіліся на тое, што вось на гэтым лёгкаматорным самалёце цябе пакатаюць і пакажуць Вільню просто з вышыні палета. Вау! Ну, каб трошачкі, ведаеш, разгрузіцца. Дякуй! Вау, это круто! Можна тебе? Давай. Клас! Дякую.